Вітаю, дарагія гледачы! Сёння мы паговорым пра адзін з самых цікавых і сучасных відаў грамадскага транспарту, а менавіта пра тралейбусы. А ці ведалі вы, што ў нашай краіне з іх рабілі нават самазвалы? Так, вам не пачулася. У гэтым відэа вы даведаецеся больш пра гэты тэхнічны эксперымент, а таксама пра шэраг мадэляў і маршрутаў пасажырскага электратранспарту. Але перед праглядам не забывайцеся подпісацца на наш канал, каб не прапусціць новае відэа і, вядома, націснуць званочак. Пачынаем! Тралейбус адносна сучасны від грамадскага транспарту, таму ў Менску ён з'явіўся ўжо пасля Другой сусветнай вайны. Спачатку машыны завазіліся з Масквы і размяшчаліся ў трамвайным дэпо на вуліцы Казлова. То бок асноўныя тралейбусныя паркі з'явіліся пазней. Першы маршрут прайшоў па галоўнай гарадской магістралі, сучаснаму праспекту Незалежнасці. У той перыяд працавалі мадэлі МТ-82Б і Сварс ТБС. Другая выглядае вельмі цікава, пагадзіцеся. Даволі хутка гэты від транспарта пачаў з'яўляцца і ў іншых гарадах краіны. Тэхналогія настолькі файна сабе паказала, што беларускія канструктары вырашылі выпрабаваць яе ў даволі незвычайных месцах. Дызель-тралейвоз – так называецца тэхналогія, якую некалькі разоў абкатвалі на заводзе БелАЗ. Кар'ерныя самасвалы часцей за ўсё працуюць па адным і тым жа маршрутам, таму лагічная ідэя падключыць іх да электрычнасці. Першы эксперымент прайшоў у другой палове 60-х гадоў і быў не вельмі ўдалым. Фактычна пад інфраструктуру трэба было перарабляць самі кар'еры, што дорага. Другі раз ужо ў Казахстане мадэрнізавалі адзін з першых БелАЗаў на электрамеханічнай цягі. Даследаванні паказалі трохкратную эканомію вытрат у параўнанні з аналагамі. Пазней прадпрыемства неаднаразова рабіла мадэлі тралейвозаў для сваіх замоўнікаў. На выпадак побыту існуе і сучасная мадэль белазаўскага тралейбусу. Дзеля гэтага на тэрыторыі заводу пабудаваны тэставы палігон. Больш інфармацыі можна прачытаць у артыкуле онлайнера. Спасылкі я пакіну ў апісанні пад відэа. А тэма відэа на гэты тыдзень была абраная патронамі каналу. Калі вы маеце жаданне абіраць будучы контент, праглядаць унікальныя выпускі, а таксама дапамагаць развіццю канала, смела афармляйце спонсарства ў апісанні пад гэтым відэа. Вялікая падзяка ўсім тым, хто ўжо далучыўся да стварэння якаснага і стабільнага праекту па папулярызацыі ідэй утульнага гораду. Да нядаўняга часу самай вялікай тралейбуснай сеткай у свеце была Масква, але некалькі год таму горад нечакана яе пазбавіўся. Таму зараз мы маем першае месца па колькасці рухомага саставу і даўжыні маршрутаў, а лідарства па даўжыні кантактнай сетцы застаецца за сталіцай Украіны. Нягледзячы на сістэмныя праблемы ў дзяржаўным кіраванні менскім транспартам, пра якія можна паразмаўляць у асобным відэа, пішыце, калі вам цікава, горад трымае ў адносна добрым стане ўсю сваю інфраструктуру. У генеральным плане закладзена пашырэнне сеткі на частку каменнай горкі, рэшту другога транспартнага колу і новыя дарогі з Лошыцы на Серебранку праз Менск-свет таксама запланаваныя. Больш за тое, тэхналогіі дынамічнай падзарядкі ў новых тралейбусах дазваляюць сур'ёзна збольшыць колькасць маршрутаў праз неэлектрыфікаваныя вуліцы. Зараз горад выкарыстоўвае багата мадэляў з акумулятарамі, якія створваюцца ў Менску на заводзе Белкамунмаш. Дарэчы, пра яго. А ці ведалі вы, што шлях кампаніі як вытворцы пачаўся з зборкі украінскага тралейбуса? Да 1993 году завод займаўся выключна ремонтам рухомага саставу, але атрымаў замову на зборку дняпроўскага тралейбуса ЮМЗ-1, якія стварылі на ракетна-касмічным прадпрыемстве «Південмаш». Транспарт быў дапрацаваны мадэллю тралейбуса «Киев-11», які таксама пазней збіралі ў Менску. Це ж було вже. Мем з Кучмай тут не проста так, ён працаваў над гэтай мадэллю падчас кіраўніцтва заводам. Ужо ў сярэдзіне 90-х Белкамунмаш пачаў збіраць свае мадэлі 201 і 213, але самы папулярны тралейбус, які ў тых ці іншых мадыфікацыях і па зараз курсуе нашымі гарадамі, АКСМ-321. Думаю, вы ўсе на ім ездзілі.
Існуе яшчэ яго двухсекцыйная версія 333, але папулярнасці яна не атрымала. Фактычна тралейбусы кампаніі можна пабачыць у большасці гарадоў усходняй Еўропы, а таксама на Балканах і ў Аргентыне. Завод распрацаваў багата унікальных мадэляў грамадскага транспарту, ад эксперыментальнага кабвея да электрамаршруткі і вогненных трамваяў. Калі вы хацеце падрабязны выпуск пра вытворцу і яго лёс, абавязкова пішыце ў каментарах. Што я толькі пра сталіцу распавядаю. У Беларусі існуюць і іншыя сістэмы. Напрыклад, у аграгарадке Сноў Несвежскага раёну. Гэта тралейвоз, які працаваў на тэрыторыі калгасу. Падобная лінія была і ў Косіна Лагойскага раёну. Пра яе ў савецкіх газетах нават напісана 2 артыкулы. На жаль, да нашага часу яны не дажылі. Таму, калі не ўрахоўваць тэставы трэк на Белазе ў Жодзіна, то наша краіна мае 7 гарадоў з тралейбуснымі сістэмамі. Гэта Бабруйск, Перасце, Віцебск, Гомель, Гародня, Менск і Магілёў. У кожнага з іх свая гісторыя грамадскага транспарту. Але што цікава, у горадабудаўнічых кнігах, якія я калісьці знаходзіў у рэчскай бібліятэцы, напісана, што гарады з насельніцтвам ад 50 тысяч і вышэй маюць паступова пераходзіць на электрычны грамадскі транспарт. Раней гэтая норма была амаль недасягальная, бо будаўніцтва кантактнай сетцы і іншай інфраструктуры каштавала даволі дорага. Але зараз з'явілась тэхналогія дынамічнай падзарядкі, і тралейбусы ўжо не забавязаны быць падлучанымі да правадоў на працягласці ўсяго маршруту, што значна палягчае пераход. Пакуль можна назіраць, як усё больш гарадоў атрымліваюць электробусны від транспарту, але тралейбусы, на мою думку, у гэтым плане нічым не горш. Спадзяюся, дурныя кіраўнічыя рашэнні не зруйнуюць тое, што мы ўжо маем. А як вы ставіцеся да гэтага транспарту? Ці ёсць тралейбус у вашым горадзе? Ці пра яго наяўнасць застаецца толькі мараць? А магчыма, вы ўласнымі рукамі збіраеце машыны на Белкамунмашы? Пішыце свае доўгія каментары. Вы былі на канале Фактар гораду. Да сустрэч! Гэта відэа запісваецца ў гадзіну ночы дзеля вашага прагляду. Вітаю, дарагія гледачы! Сёння мы ў глыбокай ночы Чы, жышы, пішыце.